Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Молімся, вяночак да Божай міласэрнасці. Вяночак да Божай міласэрнасці Пан Езус прадыктаваў святой Фаўстыне ў Лубні 13-14 верасня 1935 года як малітву для суцішвання Божага гневу і перапрашэння за грахі нашыя і ўсяго свету. Праз гэты вяночак ты выпрасіш усё, калі толькі аб чым просіш, будзе згоднае з маёю воляй. Калі пры паміраючых моляцца гэты вяночак, уціхамірваецца гнеў Божы, неспасцігальная міласэрнасць атуляе душу. Інтэнцыя. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансэкраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Найсвенша Матка Міласэрдзя Божага, маліся за нас. Святая сястра Фаўстынка, маліся за нас. Святы Ойцец Піо, маліся за нас. Усе святыя Божыя анёлы ахоўнікі, маліцеся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кір'е элейсан. Хрысце элейсан, Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлённым. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за маці міласэрнасці. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага касцёла. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божая — суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем. Міласэрнасць Божая — надзея тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — нябесная роскаша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем. Міласэрнасць Божая — карона ўсіх святых. Давяраем. Міласэрнасць Божая — невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцы. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Сёння першы чацвер месяца. І сведчанне святой сястры Фаустыны Кавальскай. Жнівень 1936 года, параграф 684. Святая сястра Фаустына апісвае, як бачыла падчас гэтай святой гадзіны Езуса ў вячэрніку. Сёння таксама адбудзецца святая гадзіна 23 до 24 часов. Будзем перажываць гэтую гадзіну разам з Езусам, тыя мукі, якія ён выцерпеў напярэдадні свайго ўкрыжавання. Святая гадзіна, чацвер. У гэту гадзіну малітвы Езус дазволіў мне ўвайсці ў вячэрнік. І я прысутнічала пры тым, што там адбывалася. Аднак найглыбей усхвалявала мяне хвіліна, я праніклася хвілінаю, калі Езус перад кансекрацыяй узнёс вочы да неба і уступіў у таемную размову са сваім Айцом. Толькі ў вечнасці мы належным чынам спасцігнем гэты момант. Яго вочы былі быццам два агні, распраменены твар быў белы, як снег. Увесь яго воблік быў велічны. Яго душа тужыла. У хвіліну кансэкрацыі спачнула заспакоеная любоў, ахвяра ва ўсёй паўнаце здзейснілася. Цяпер адбудзецца толькі знешняя цырымонія смерці, знешняе знішчэнне, сутнасць у вячэрніку. На працягу ўсяго жыцця ў мяне не было такога глыбокага спасціжэння гэтай таямніцы, як у гэту гадзіну адарацыі. О, як горача я жадаю, каб увесь свет спасціг гэту бяздонную таямніцу. Пасля заканчэння гэтай гадзіны, прыйшоўшы ў келью, я нечакана зразумела, як моцна абражае Бога адзін дарагі майму сэрцу чалавек. Калі я ўбачыла гэта, боль працяў маю душу. Я кінулася да ног Пана і маліла аб міласэрнасці. На працягу 2 гадзінаў я са слязьмі, малітваю і бичаваннем перашкаджала граху і зразумела, што Божая міласэрнасць атуліла гэтую бедную душу. О, як дорага каштуе адзіны грэх. Прабач нас, міласэрны Езусе, што абражаем Цябе кожны час, кожную хвіліну. Прабач, стараемся і только все грашым. Езу міласэрны, мы спадзяёмся на Тваю вялікую любоў і абарону. Бог міласэрны, Ён кліча нас і спасылае міласці час, каб нашы душы сталі чысцей. Ідзі, ідзі хутчэй, грэх спыні і голас той пачуй, Божай ласкай душу ратуй. На кожным месцы і ў кожны час Езус чакае нас. Грэх спыні і голас той пачуй, Божай ласкай душу ратуй. На кожным месцы і ў кожны час Езус чакае нас. Ён абароніць нас ад бяды, паблагаславіць нашы труды, слёзы асушыць з тваіх вачэй. Ідзі, ідзі хутчэй, грэх спыні і голас той пачуй, Божай ласкай душу ратуй. На кожным месцы і ў кожны Эўхарыстыі сышоў да нас. Ідзі насустрач, Ён Збаўца наш. Выбавіш вечнай цемры начэй. Ідзі, ідзі хутчэй, грэх спыні і голас той пачуй. Божай ласкай душу ратуй. На кожным месцы і ў кожны час. Езус.